Што за абяцанне даў Лукашенка, які свой пракол прызнала Лідія Ярмошына і якую непрыглядную праўду выпадкова паказала прапаганда? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лідія Ярмошына прызнала свой пракол. Былая кіраўніца Цэнтрвыбаркама Беларусі стала сімвалам фальсіфікацыі і на пенсіі актыўна дае сябе пакарыстаць прапагандзе. Раней яна крытыкавала Святлану Ціханаўскую, а таксама казала, што дату наступных выбараў трэба вызначаць па-сталінску, то бок прызначаць на сакавік ці лістапад. Але галасаванне паставілі на канец студзеня, і цяпер Ярмошына спрабуе патлумачыць, чаму сёння можна не прыслухоўвацца да Сталіна. Ну, вы знаете что? Ведь те времена, когда мы были очень связаны с погодными условиями, Иосиф Виссарионович говорил, что только в марте, либо в ноябре. То есть, когда нету заморозков, когда лошадь на подводе доберется там до отдаленных районов Краснодарского края, поэтому зима совершенно не годилась для этого. Эти времена прошли. Мы живем в век высоких технологий, мы мобильны, мы на транспорте, тем более маленькая страна. Почему нет? У выбарах, прызначаных на студзень, пенсіянерка бачыць шмат плюсаў, бо асноўны перыяд агітацыі прыпадзе на навагоднія святы. І гэта Ярмошына лічыць спрыяльным асяроддзем, каб заявіць пра сябе. Таксама яна згадала адзін свой пракол у бытнасць кіраўніцай ЦВК, але гэта не тое, пра што вы маглі падумаць. Нас когда-то упрекали за то, что я вот каждый раз потом просчитывала. Один раз прокололась, когда была молодым председателем. Второй тур выборов местных когда-то попал на католическую Пасху. Мне кричали, что нет ничего святого. Поэтому я сразу же могу сказать, что когда мы предлагали какие-либо даты, мы главное смотрели, чтобы с церковными праздниками не совпало, потому что действительно на этом можно спекулировать. Здесь спекулировать совершенно не на чем. Тым часам галоўны кандыдат у кандыдаты хвалюецца пра каровак і раздае перадвыбарчыя абяцанні. Сёння Александр Лукашенко вырашаў свае любімыя праблемы. У яго прайшла чарговая нарада наконт аграпрамысловага комплексу, дзе, як вядома, заўсёды ўсё адначасова і добра, і не вельмі. На гэтай планёрцы Лукашенко спачатку пахваляваўся пра вяскоўцаў, старыкоў і дарогі. Да, в городках в основном будут жить люди, но и в этих крупных деревнях, да и в мелких, там же огромное количество наших людей, и особенно стариков, которых мы никому бросить ни на чьи плечи не сможем. Нам надо о них позаботиться. А пасля пра каровак і надоі. Дойное стадо, корова должна стоять в этом дворце для того, чтобы получить чистое молоко. Ну, в конце концов, корова этого заслужила. Затым жа Лукашенко троху паскардзіўся чыноўнікам на іх калег. Маўляў, людзі-то добрыя, а вось вынікі не вельмі. Что касается сельского хозяйства, ну, не очень мы ломанулись с новыми кадрами. И вице-премьер новый, и министр хваленый новый. Но пока хуже не стало, ну и особо лучше не стало. Ну, может быть, кроме Минской области. Бог пожалел его и помог во многом. Но он сейчас скажет о результатах. Затым пайшла ўжо перадвыбарчая прапаганда Лукашэнкі. Спачатку ён пахваліўся, што за 30 гадоў яго кіравання ўлады навучыліся карміць Мінск. Эти 2 миллиона в Минске, они же кушать хотят каждый день все, от маленьких детишек до взрослых. Мы научились это делать. Мы делаем это очень качественно. Затым Лукашенко даў і сваё першае перадвыбарчае абяцанне. Ён абяцае скакаць. Но пока мы вот вышли на какую-то горизонтальную прямую и выше прыгнуть не можем. А надо будет прыгать. И это главная наша задача и обещание белорусскому народу в этот предвыборный период. Ну і таксама Лукашенко агучыў галоўную задачу для патэнцыйнага кандыдата ў прэзідэнты. То бок падобна, што для самога сябе. Ситуация сегодня в стране такая, что просто рассказывать и говорить уже не то, что губернаторы народ не примет. Людям надо достать и положить. Это правильно. Идя к людям сегодня с экзаменом, они у нас примут экзамен за 5-летку, мы должны сказать, что мы сделаем конкретно. Вот и вся политика.
пакуль Лукашенко расказвае пра канкурэнтаў, высветлілася, што іх папросту няма. Прынамсі, пакуль. У цэнтр выбаркамі прайшло пасяджэнне наконт рэгістрацыі ініцыятыўных груп. За 3 дні да канца прыёму заявак у камісію паступілі 3 пакеты дакументаў. Александра Лукашэнкі, кіраўніка ліквідаванага ўладамі руху за свабоду Юрася Губарэвіча і невядомага грамадзяніна Александра Драздова. У выніку ЦВК зарэгістравала толькі групу Александра Лукашэнкі. Драздоў не падаў спісу членаў ініцыятыўнай групы, а Губарэвіч, які жыве за мяжой, адправіў заяву па пошце, а заканадаўства патрабуе асабістага звароту. Такім чынам, у краіне пакуль ёсць толькі адзін кандыдат у кандыдаты. Дырэктар завода «Белджы» патлумачыў розніцу паміж беларусамі і кітайцамі. Геннадзь Свідзерскі ў эфіры СТБ паразважаў пра розніцу ў менталітэтах сваіх суайчыннікаў і рабочых з Кітая. Адметна, што ў якасці найлепшых работнікаў беларускі чыноўнік выбірае азіятаў. Па словах Свідзерскага, ягоны намеснік кітаец расказваў, што яго землякі ходзяць у адпачынак усяго на 10 дзён, у бальнічныя на 5 і, калі трэба, працуюць звышурочна. А ў беларусаў куды лепшыя умовы, таму яны працуюць горш. Посмотреть на Белоруссию, да, то у нас отпуск 30 дней, да, болел сам, потом ухаживал за ребенком, потом был военкомат, потом учеба и так далее, и так далее. Он говорит, там, где стоит 100 китайцев, вам надо поставить, плюс соцстрах еще, вам надо поставить 140 белорусов, да, вот в этом есть себестоимость. Да, учитывая. То есть мы иногда не учитываем все те социальные достижения, которые у нас есть. Новае дно пра ўладнага флешмобу. Учора мы расказвалі пра тое, як беларусаў масава прымушаюць здымацца ў відэа ў падтрымку вылучэння Лукашэнкі на 7-й тэрмін. Здавалася б, чым тут можна здзівіць, але гэта атрымалася ў прапагандыстаў з польскага праекта міжнароднага радыё Беларусь, у прыватнасці Алексея Дзерманта, Пятра Пятроўскага і перабежчыка Томаша Шміта. Паглядзіце да канца, гэта проста феерычны крынж. Если вот сторонники мои скажут, что это надо. Oczywiście, że trzeba. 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 Towarzysz prezydent, oczywiście trzeba. Nada. Прапаганда так змагалася з фейкамі, што выпадкова паказала непрыглядную праўду. Нядаўна ў адным з тэлеграм-каналаў з'явіўся допіс з загалоўкам «Жывёлаводца Жлобіна паказала сваю разлікоўку за месяц». Яго аўтары зрабілі выснову, што дзяўчына на відэа за 25 працоўных дзён атрымала ўсяго 500 рублёў. Прапаганда пайшла далей. У адмысловым тэлеграм-канале па барацьбе з фейкамі гісторыю са Жлобіна назвалі маніпуляцыяй з мэтай паказаць гаротны стан беларускіх сялян. Але пасля пачынаецца цікавае. Аўтары прызнаюць, што разлікоўка сапраўдная, але належыць не дзяўчыне з відэа, а нейкаму мужчыну па імені Максім. Далей жа прапагандысты тлумачаць, што заробак Максіма насамрэч залежыць ад прыбаўлення жывёлы ў вазе. Але ў верасні гэтага не адбылося, таму жывёлаводу налічылі мінімальны заробак, з якога пасля вылічылі грошы за прадукты і падзёж жывёлы. І ў выніку на рукі мужчына атрымаў не 500, а 277 рублёў, то бок менш за $100 і ў 2 разы менш, чым было першапачаткова. Атрымліваецца, што прапагандысты не толькі не абверглі фейк, а паказалі, што сітуацыя на сяле яшчэ горшая, чым можа здавацца пры першасным поглядзе на яе. Прапагандыстка Ксенія Лебедзева ў 3-й раз выйшла замуж. Супрацоўніца БТ публікавала ў садсетках фота ў вясельным строі і паабяцала неўзабаве расказаць падрабязнасці. Для 36-гадовай Лебедзевай гэта ўжо 3-й паход у ЗАГС. 13 гадоў таму яна пабралася шлюбам з іншаземцам, узяла яго прозвішча Альхмам і пасля прыняла іслам. Але той саюз пратрымаўся нядоўга і праз 2 гады пара развялася. Калі Альхмам працавала на жаночым інтэрнэт-партале, у яе з'явіўся прыхільнік. Гэта ўсё скончылася другім вяселлем. Ад другога мужа дзяўчына і атрымала прозвішча Лебедзева. Тыя стасункі таксама аказаліся не вельмі трывалымі. Імаверны 3-й муж прапагандысткі рэжысёр БТ Олег Даўгаполаў. З ім Ксенія ездзіла ў камандзіроўку на Донбас, а таксама летась адпачывала на моры. У Брэсце сабаку прывязалі да дрэва і кінулі паміраць. Гаспадароў знайшлі і знялі ў пакаяльным відэа. Днямі ў садсетках з'явілася інфармацыя пра кінутую ў лесе жывёлу. Сабаку прывязалі ланцугом да дрэва і кінулі паміраць. Міліцыя ў сваім тэлеграм-канале расказала абставіны справы. Высветлілася, што жыхарка Брэста не дала рады догляду за жывёлай і аддала яе сваёй мачысе і ейнаму кавалеру. Гэтая пара піла і пра сабаку не клапацілася. У выніку яны вырашылі увогуле ад яго пазбавіцца. Адвялі ў лес, прывязалі і сышлі. Але сабаку знайшоў неабыякавы берасцеец, і яму аказалі ўсю патрэбную ветэрынарную дапамогу. З жанчынай, якая кінула сабаку, знялі традыцыйны
сенсацыйнае для сілавікоў пакаяльнае відэа. На пытанне, ці разумела яна, што жывёла можа памерці, затрыманая сказала, што побач з ёй паклалі цэлы мяшок касцей. Аўтары тэлеграм-канала нагадалі, што за жорсткае абыходжанне з жывёламі можа пагражаць і крымінальная адказнасць. Але што чакае затрыманую берасцейку, пакуль невядома. Ніна Багінская выйшла ў цэнтр Мінска з плакатам БНФ. Стала вядома пра чарговую адміністрацыйную справу супраць вядомай грамадскай актывісткі. Як паведамляе Белсат, 19 кастрычніка жанчына выйшла на вуліцу Казлову ў Мінску з плакатам з надпісам БНФ. Менавіта ў гэты дзень 36 гадоў таму быў створаны аргкамітэт Беларускага народнага фронту. Багінская збіралася дайсці да былой управы БНФ на праспекце Машэрава, але яе затрымалі і адвезлі ў савецкае РУС. Там жанчыне надзелі наручнікі і трымалі ў такім выглядзе амаль 3 гадзіны. Пасля гэтага Ніну Багінскую адпусцілі до суда. Пры гэтым прызнаваць віну і падпісваць пратакол актывістка адмовілася. Дата чарговага суда пакуль невядомая. Хутчэй за ўсё, на ім 77-гадовую жанчыну пакараюць чарговым штрафам. Расія працягвае сваю страшную справу. Учора ўвечары і ўначы адбыўся ўдар па Харкаве кіраванымі авіябомбамі. Загінулі найменш 4 чалавек. Акрамя таго, прамы ўдар быў не па нейкіх вайсковых базах, а па прыватных жылых дамах. 4 будынкі былі разбураныя. Таксама пацярпеў сусветна вядомы помнік архітэктуры і сімвал горада, дом дзяржаўнай прамысловасці, вядомы таксама як Госпром. Ён быў пабудаваны ў Харкаве яшчэ ў 20-х гадах мінулага стагоддзя і лічыцца адным з першых савецкіх хмарачосаў. Таксама гэты дом унесены ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Акрамя таго, расіяне атакавалі Кіеў, і гэта ўжо 18-ы раз за гэты месяц. Моцнае пашкоджанне атрымалі дамы і аўтамабілі. 6 чалавек былі параненыя. Нашмат горшая сітуацыя была ў горадзе Крывы Рог. Расіяне нанеслі удар па жылым квартале, у выніку чаго шмат будынкаў былі разбураныя, пачаліся пажары. 14 чалавек пацярпелі, 1 загінуў. Асцярожна! Паштет на волі. Стала вядома пра вызваленне беларускага злодзея ў законе. Як паведамілі СМІ, якія спецыялізуюцца на крымінальнай тэматыцы, з магілёўскай турмы ў кастрычніку выйшаў 42-гадовы Павел Алексяевіч, больш вядомы як Паштет. Гэтым разам крымінальны аўтарытэт сядзеў 3 гады за хуліганства. У жніўні 21 года ён з паплечнікамі збіў мужчыну проста каля ўваходу ў гіпермаркет у Барысаве. Агулам турэмны стаж Паштета дасягнуў ужо 20 гадоў, то бок за кратамі ён правёў фактычна палову жыцця. Цяпер Алексеевіч жыве ў Мінску пад часовым міліцэйскім наглядам. Акрамя таго, у Беларусі жыве яшчэ 1 чалавек са статусам злодзея ў законе. Гэта Александр Мядзведзеў, па мянушцы Медвяжонак. Нядаўна начальнік Губазіка расказваў, што ў дачыненні да Медвяжонка існуюць чырвоныя лініі, у выпадку парушэння якіх той хутка вернецца за краты. Незвычайны улоў. Беларуска показала цэлы букет грыбоў, якія шмат хто лічыць небяспечнымі і атрутнымі. Дарите женщинам грибы без повода и без причины. У кого-то сегодня грибочки жареные. У руках жанчыны грыбы-парасоннікі. Гэта такія сваякі шампіньёнаў. На самай справе яны цалкам ядомыя. Іх вараць, смажаць і гэтак далей, а па смаку яны нагадваюць курыцу. Але ж усё роўна будьце асцярожнымі, бо ў парасоннікаў ёсць шмат вельмі падобных двайнікоў, якія ўжо сапраўды ядавітыя. Таму калі вы не ўпэўненыя ў сваіх грыбных відах, то заўсёды лепш проста прайсці міма. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!